Ось, гэта іх першае з'яўленне. Яны, безумоўна, з пекла. Яны, мусіць, выкарыстоўваюць цёмную магію, каб патрапіць у наш свет. І, здаецца, яны забіваюць толькі пэўных людзей. Але навошта? Яны нападаюць на ўздагад па ўсёй краіне. Немагчыма прадказаць, дзе яны з'явяцца зноў. Глядзіш ты, як зручна. Памятайце, нас не павінны ўбачыць. Прабачце мае словы, сэр. Але вы гучней за нас усіх. Захлопні свой гелда, смокчы рот, Моксі. Уніз! Луна, закрывай! Стой, нет! Я увогуле що ж... Моксі! Я чую... колери. Назад, ви, мудаки у смокінгах! Хей, тільки офісні планктони поспробують ще раз назвати нас лузерами. Было доволі круто. Супер круто. Чорт! Чорт, чорт, чорт! Чорт! Ти у порядку? Що ти застила? Хлопці у бяді! Открывай порталь! Бліц казаў без эўфемізмаў, намёкаў ці лаянкі, значыць, казаў сур'ёзна. Таму не адкрыю пакуль. Зараз жа адкрый ябаны порталь! Іх тут няма! Іхны пах вядзе туды. Знойдзем гэтых братоў па дурасці. Нарэшце прачнуўся, малы. Твой партнер даўно ў прытомнасці. Слухай, гаўнажэрка, мяне не так лёгка вырубіць. Я піў кучу транквілізатараў у каледжы, які потым кінуў. І мяне прывязвалі смочкамі да аўтаакумулятара, там, о, добра. Кажы, дэманічны падонак, на каго працуеш? На сатану? Як вы трапілі да нас з-за магілля? Навошта забіваеце людзей? Як даўно вы тут? Добра, цяпер спыніся, сучка. Па-першае, мы толькі прачнуліся ад непрыемнага сюрпрызу, і я ўсё яшчэ дужа рассеяны. Таму прынясіце нам кавы, перш чым мы загаварым. Нават у дзярмовых фільмах на такіх сцэнах усе п'юць каву, праўда ж? І мне з лёдам, сучка. Мокс? Мне неаполітанскі капучына, больш капучамчыны, не больш за 4 унцыі малака, інакш у зерню не будзе патрэбнай кансістэнцыі, каб на кубку было правільна напісана маё імя, ніякіх Фоксі ці Роксі, ненавіджу гэта. Калі надта складана, я вып'ю традыцыйны сярэдні міст з соевым малаком. З 2 порцыямі фагата і рэстрэта. Таксама я хацеў бы 3 порцыі ванільнага сіропу на дне. Каву дадайце ўжо потым. І пасля... Годзе! Мы не дамо вам кавы! Вау, ажно мурашы па спіне забегалі, Мокс, малайцом. Калі трэба, мы пяройдзем да катаванняў, каб атрымаць адказы з вас, мярзотных пякельных пачвараў. Вы маеце на ўвазе фізычныя ці псіхалагічныя? Фізычныя будуць контрпрадуктыўнымі, бо мы скажам што заўгодна, каб спыніць болі. Вы не пераканаецеся, што гэта было праўдай. Ці нам можа спадабацца, і ў вас будзе новая праблема. Што ты маеш на ўвазе? О, ты дурнаваты, га? Мне даспадобы, татачка любіць дурненькіх. Не дрэнна, сэр, татушка любіць. Хопіць з нас смяяцца! Так! Вы цалкам у нашай міласці. Не магу стрымацца, прабачце. Прыняўшы да ўвагі ваш падыход, вы прывязалі нас тут на колькі гадзін і яшчэ нават не выбілі з нас, хто мы такія. І хто ты? Я дева. О, разумнік, га? Яшчэ адзін жарт, і мы заткнём табе рот. О, вычварэнствы? Што? Мы не гуляем у хіткія дэманскія выкрутасы. А прагучала менавіта так, вычварэнцы. Прашу, не давайце ім ідэй, сэр. Чаму не? Я ведаю вашыя фетишы. Хопіць, мы не будзем вычварэнцамі. Супакойся, першы, не дазваляй гэтым монстрам зачапіць сябе. Хей, я права на тэлефонны званок, сучка? Ну, гэта цалкам залежыць ад таго, каму ты будзеш званіць. Тваёй тлустай маме падзякаваць за доўгую ноч. Добрая спроба, дэман. Яго тлустая мама мёртвая! Іх прыцягнулі сюды? Думаю, так. Блядь, выглядае жорстка. Як жа патрапіць унутр? Падсадзі да таго люка.
Чорт, даволі спритно для бабульки. Я усього на 5 гадоў старейшая. Хопіць абражаць мою маці, яна памерла! Гей, пакінем іх тут, пакуль не захочуць гаварыць. Не хвалюся, Мокс. Будем працягваць, і ўрэшце рэшт яны схібяць, і мы атрымаем шанец выбрацца. Працягнем ебаць ім мазгі, пакуль яны не перастануць думаць ясна. Звычайна працуе. Значыць, дэманы хочуць пагуляцца, га? Ну і мы можам пагуляцца. Так. Сыворотка праўды. Я просто хвалююся за Міллі. Яна ўжо ідзе сюды, я ўпэўнены. Ды ўсё з ёй будзе добра, Моксі. Спатрэбіцца бегемот на стэроідах, каб спыніць гэтую жанчыну ў лютасці. Мы раней не мелі справы з чалавечым урадам. Яна ў небяспецы. Ты хоць калісьці можаш спыніцца казаць пра Мілі? Увесь час, о, як там Мілі, увечары не магу, я буду з Мілі, я так хвалююся за Мілі. І яна заўсёды ў адным ябаным метра ад цябе, гэта ў Бога. Гэта было незвычайна асабіста. Ты маеш рацыю, з якога хіра я выліваю тут сваю душу? Сэр, яны чымсьці напаўняюць пакой. Блядь, што гэта такое? Думаю, гэта газападобная сыворотка праўды. О, просто сказаў наўздагад. Ну, просто спытайце тое, на што я звычайна не адказваю. Добра, Мілі цябе страпоніць? Часам. Стоп! Фу, чорт, што за пытанні? Ха, я ведаў. А у вас безгустоўны касцюм, бля, прабачце. Як ты нахер смееш? У цябе дзярмовы музычны густ. Прабач. Дзярмовы? Але вам спадабаўся мюзікл, які я вам параю. Збрахаў, я сышоў на сярэдзіне. Вы сказалі, што спадабаўся? Было жудасна, Моксі, ён пра брыдкіх юрлівых катоў. О, боже, Моксі, я столькі табе хлусіў. Добрая будзе ночка. Чорт, Моксі, гэта ўсё твая віна. Чаму гэта мая віна? Бліц? Я вас не бачу. Боже, які смурод. Што гэта за музыка? Гэта вы? Гэта нейкі пранк, бо клянуся сатана... Гэта не пранк, сучка. Гей! Што з вашым голасам? Ён такі таму, моя каштоўная сучанька. Хопіць, сэр. Таму што нас штырыць. No! What? How could this be? I've never tried acid shrooms or DMT. It's a bad trip. Oi, Gavalt! Of course, Blitz, this would be your fault. My lungs are full of honesty. Would you promise me that you won't judge? Yes, bitch. Not trying to divulge too much, but I'm in too deep. So first of all, fuck you! This is just typical. Well, two can play at this game of dismay, cause if you're here causing frustration, I'm torturing you in your hallucination. Я просто выконваю загады. І не моя віна, калі яны бессэнсоўныя, як сонечны крэм, нанесены пад ганкам падчас красавіцкага ліўня. Чаму у цябе такі голас? Што, блядь, гэта наогул значыць? Я размаўляю простай мовай сатаны. Можа, вам варта час ад часу адкрываць слоўнік? І тады, магчыма, вы зразумееце палову рэчаў, пра якія я распавядаю ў маіх шматлікіх размовах пра ўсё. Замаўчы! Why do you hurt me so? I know. Why must I you push my friends away. Why does it seem like a recurring thing that you alienate with your toxic routine? I don't know. Eventually, everyone Cause goes. you're thoughtless and cruel and you'll end up alone. Насамрэч, мой дарагі бос, палову часу вы не ведаеце, што рабіць. І залежыце ад мяне з Міллі, каб даваць рады сваім дурным палётам фантазіі. Вы мне не патрэбныя, я саматугам магу лёгка справіцца. Але ты не хочаш рабіць усё ў адзіночку, Бліцо. Ты спрабаваў сыграць сола, але не атрымалася. Па-ранейшаму адштурхоўваеш усіх, хто падыходзіць надта блізка, пакуль яны не ўзненавідзяць цябе. Эгаістычны шматок гаўна.
боишься полюбить кагосьці, Бліці? Думаю, ваша підсвідомість спробує сказати, що ви не можете зрозуміти належної близькості. Але усё одно прагнете її. Вельми маркотно, сер. Улічуючи, як ви ставитеся до тих, хто побач з вами, як я. Ці не думаєте, що однойчі мені гэта надокучить? Забейте нахер зяпы, усе вы! Ти помреш у одиноці, Бліці. Ты помрешь один, Блицо! Ты будешь один, Блицо. Ви помрете у одиноті, сер. Why, Moxie, why have you held your true feelings inside? I am scared of rejection. Why, Moxie, why do you have Millie put it in your butt? It gives me an erection. No Hey. need to hide. We accept your true feelings, so promise me That I can do to be true. The world is your anus, so peg it with honesty. I've been a jackass, it's true. You've been a jackass, But it's soon true. as we're back as ourselves, I will be a better friend than I was before. Be better at speaking my mind. And together we can begin to become fine. Тисни один. Пам'ятаєте, що ви сказали мені після першого дня у компанії? Не надто. Я пам'ятаю. Ви сказали, що я добре попрацював і що ви мною гоноритеся. Здавалося, ви хотіли бути більш продузятим, але сказали тое, у чим я мав потребу. І гэта дапамагло. Слухай, я строгі да цябе, бо я ведаю, на што ты здольны, Мокс. Менш хвалюся за меркаванне іншых, акрамя майго, бо я заўсёды маю рацыю. Але проста працягвай добра працаваць. Окей? Ты добра страляеш і забіваеш, лёгка пазбягаеш шкоды, ты стратэгічны, стрыманы, калі трэба. І не чакай больш кампліментаў, у мяне ўсё. Дякую, сэр. Ты ведаеш маё імя. Скарыстайся. Дякую, Бліц. А вось моя Мілі! Уражлівая праца, Мілс, як ты сюди добралася ў адзіночку? Луні! Падымайце задкі, пакуль не прыбегла больш лохаў. Добра, досыць эмоцый на сёння. Народ, спаскудзім жа гэтую поскудзь. Мокс, прикрий мені! Так, сэр. Лізніце мяне ў зад! Помрите, выблядки! Что? Як же я ганаруся тобой, Луні! Бывай, милая! Осторожно!
Гей, Мілс. Гей, Бліц! Одну секунду! Треба стрельбати яще що? Ні, мені нормально. Може, трохи води? Тож. Дякую, Бліц. Не проблема, мілі-білі. Хто хоче провести трохи часу з таточком? Мяч! Чому, боже, чому ми взяли тільки зброю японського періоду Еда? Гей, період Еда був очмуренним, і ти гэта ведаєш. Чорт, твоя правда. Бережися. Суки! Гей, Моксі? О, вау, любиш ти стрілять по членах, так? Ось, я доб'ю. Потримай. О, так, треба більш жорсткого з гэтими ублюдками. О, крошечки. Усі у порядку? Як вам така демонічна наволоч? О, чорт, нахер гэты притон. Хутчэй, кніга! Чорт, не могу прочитать заклён у такім святле, ніхера не бачно. О, чорт. Здається, слідом за зброєю вийшла і уся наша удаль. Ха! Цяпер ви нікуди не збяжыце, дэманы! Кто посмел погрожать моему маленькому нечистику? Хто гэта сказаў? Агент 2? У чым справа, паляўнічы на дэманаў? Ніколі не бачыў сапраўднага дэмана. Столас, чакай, як ти довідався, що нам потрібна допомога? У меня свои методы, дорогуля. Ты у парадку? Так, Столас. Добре. Яким хером вы потрапілі ў руки людям? Вы што, зусім на бяспеку забыліся? Вы ж ведаеце, калі вы уліплі, я уліп. Нам гэта не трэба. Яны засталі нас знянацку. Так, расслабь свою пернатку, Столас, больш не паўторыцца, добра? На ваше шчасце, ніхто не верыць апантаным дэманамі-вар'ятам. Іх лічуць дзівакамі. Дзівакі. Якое дурное слово. Добра, вяртаемся. Так, калі ласка, хацелася б як мага хутчэй вярнуцца ў сапраўднае пекла. Ці чакаць мне падзякі за выратаванне, Блетці? Ну, мяркую так. Хочаш затрахаю цябе ўвечары? Вельмі. Добра, але не надта вухка, альбо я зноў дастану капканы. О, я толькі за. Што цяпер? Што цяпер? У нас нарэшце ёсць доказы, каб узяцца за іх сур'ёзна. Карпорацыі не змогуць гэта ігнараваць.
Перекладна гучка, студія кав'ярня. This was a mistake. It's a horrible mistake.